Прычым рабіць гэта не толькі па святах, а рэгулярна. Дабрачынная акцыя ў адным з брэсцкіх гандлёвых цэнтраў ужо 4-я па ліку. Арганізатары і добраахвотныя памочнікі запрасілі сюды дзяцей, якія займаюцца ў брэсцкім цэнтры карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі «Веда». Зыходзячы з назвы акцыі «Разам падарум усмешкі дзецям», аніматары рабілі ўсё для таго, каб радасць адчула кожнае дзіця. І мяркуючы па тварах, гэта атрымалася. Дзяржава робіць шмат для падтрымання дзяцей з асаблівасцямі развіцця. Але дапамогі многа ніколі не бывае, гаворыць пастаянны ўдзельнік дабрачыннага свята, дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Анатоль Дашко. Это прекрасно, что есть такие люди в городе Бресте, которые этим занимаются, которые неравнодушны к этим детям. И хотелось бы, чтобы это продолжалось как можно дальше и как можно надолго, потому что такое запоминается на всю жизнь. Пасля забаўляльнай праграмы маленькіх гасцей чакаў салодкі стол. Сваю дабрачынную місію грамадскае аб'яднанне дэмаграфічнай бяспекі абяцае працягваць і разам з добраахвотнымі памочнікамі, а сярод іх і прамысловыя, і гандлёвыя прадпрыемствы, і прыватныя асобы дарыць усмешкі тым дзецям, якія маюць асаблівую патрэбу. Далучыцца да добрай справы можа любы жадаючы.